гэтымі днямі учора і сёння мы назіраем такую эскалацыю канфлікту паміж афіцыйным Менскам і Еўразвязам. Ваше стаўленне да гэтай сітуацыі, чым гэта выклікана, якія гэта можа мець перспектывы для Беларусі? Значыць, што датычыць усей гэтай сітуацыі? Самым галоўным пытаннем зараз для Беларусі, для палітыкі, для ўсяго беларускага народа ёсць пытанне жыцця і смерці Сергея Коваленкі. Гэта ёсць пытанне нумар адзін. Чалавек, які за Беларусь, за сцяг, за ідэю ахвяруецца сваім жыццём. І ён паведаміў, што ён ідзе да канца. І ён пойдзе да канца. Мы яго ведаем, і жонка з гэтым пагадзілася. І вось сёння невядома, дзе ён. Ён знік. Яго недзе схавалі. Гавораць усялякую лухту, што яго там адправілі ў Мінск, там у шпіталі, гэтак далей. Ён на апошняй стадыі вычарпання. І гэта ёсць пытанне нумар адзін. Тое, што адбываецца канфлікт там з пасламі, з еўразвязамі, дыпламатычная вайна, гэта ўсё выглядае па параўнанню з пытаннем жыцця і смерці Сергея Коваленкі мышынай вознёй, якая ўжо была не раз, і якая доўжыцца ўжо 17 гадоў. Тым больш, што вядома, чым гэтая мышыная возня скончыцца. А скончыцца яна поўнай перамогай Лукашэнкі і Масквы. Гэта прадумана вельмі рацыянальна, халаднакроўна, і ўся ініцыятыва у руках Лукашэнкі і Масквы. Прытым не таму, што яны такія разумныя, а таму, што Захад у сваёй палітыцы абсалютна тупы. Гэта тупая палітыка. Яна не мае ніякіх аргументаў, ніякіх рычагоў уздзеяння на Маскву і на Лукашэнку. Уся ініцыятыва зараз у руках Масквы і Лукашэнкі. Яны дыктуюць музыку, і яны, як кажуць, пішуць гэты сцэнар. І вось гэта ёсць небяспечна ў першую чаргу для нашага беларускага руху. Таму што гэта сведчыць аб тым, што будзе падтрымка з боку Масквы. Лукашенко ўжо дамовіўся з Медведевым аб тым, што Расія асуджае санкцыі і атрымаў ад Масквы пэўныя гарантыі ў сваіх дзеяннях. Маскве гэта выгадна, таму што яны робяць выбары, а акрамя таго яны прывязваюць Лукашенко да сябе. І такім чынам могуць поўнасцю, як кажуць, распараджацца яго палітыкай, якую ён ужо самастойна весці не можа. Для Лукашэнкі гэта выгадная пэўная гарантыя працягнуць сваю ўладу з апорай на Маскву. Таксама перавесці стрэлкі з палітвязняў, з Коваленкі, з усей гэтай гаворкі зусім у другую плоскасць. Размова будзе ісці аб іншым, а ў гэты час ён зможа зрабіць зачыстку, поўную зачыстку тэрыторыі перад выбарамі ў Беларусі. Вось уся гнюснасць гэтай прапісанай палітыкі з Масквой, яна зараз і пачалася. А скончыцца, паўтараю, поўнай перамогай гэтай маскоўска-лукашэнкаўскай палітыкі. І ў выніку, які ў 98 годзе, гэтыя паслы ціхенька вернуцца назад з поўным, як кажуць, паражэннем за часы выбараў. Гэта вельмі, паўтараю, небяспечная з'ява для Беларусі. І вынік будзе такі, як я сказаў, таму што гэтыя палітыкі на Захадзе, яны не маюць уяўлення, што адбываецца на Беларусі. У іх ліберальны склад думання. Яны так навучылі сваю апазіцыю на Беларусі. Яны думаюць, што на Беларусі змагаюцца за дэмакратыю. Яны змагаюцца за дэмакратыю, за правы чалавека на Беларусі. Это тое самае, што у гітлераўскім рэйху змагацца за дэмакратыю і за правы чалавека. Трэба змагацца супраць Гітлера, супраць фашызма
Вот супраць чого трэба змагацца. І просты рабочы Сергей Коваленко гэта сказаў на ўсю Беларусь. За гэта трэба змагацца, за Беларусь, за сцяг, за кансалідацыю ідэй супраць гэтага рэжыму. Вось супраць чаго трэба змагацца, не ісці на выбары. Трэба байкатаваць гэты рэжым татальна. І выбарыўся, трэба каваць сілы на гэта змагання. Іншага шляху няма. А Захад змагаецца ў нас за дэмакратыю. І вось гэтае мысленне прыводзіць да паражэнняў аднаго за другім. І тое, што мы назіраем зараз, гэта чарговае паражэнне Захаду. Самае важнае гэта вывады, якія павінны зрабіць мы. І таму паўтаруся, пытанне жыцця і смерці Коваленкі не павінна адысці ў цень. Гэта ёсць галоўнае пытанне. Калісьці вялікі мастак Рафаэль сказаў, што калі б гарэў дом, дзе гарэла ўсё мастацтва, і гарэў бы кот, то ён ратаваў бы кота. З пункту гледжання факталогіі гэта смешна, а з пункту гледжання анталагічнага падыходу гэта правільна. Таму што нішто, што зроблена рукамі чалавека, не мае значэння перад тым, што зроблена Господам Богом. І жыццё чалавека, яго ідэі, яго барацьба, якую ён падняў на ўсю Беларусь, нічога ніякого не мае параўнання з гэтай мышынай вознёй, якую праводзіць Еўразвяз і Масква на нашай тэрыторыі. Беларусы не павінны ісці ў рэчышчы гэтай вазні, гэтай палітыкі, а ставіць свае пытанні выжывання нацыі, культуры, дэмакратыі, і кансалідавацца на гэтай глебе, абараняючы сваіх герояў, абараняючы жыццё сваіх людзей, якія гатовыя аддаць, як кажуць, жыццё за ўвесь народ. Вот сутнасць таго, што адбываецца. У цэлым трэба сказаць, што беларускае грамадства засталося, скажем так, спакойным да вось гэтага таго, што ў Віцебску адбылося, і да лёсу Сергея Коваленкі. Чым вы такую рэакцыю грамадства беларускага тлумачыце? Беларускае грамадства змянілася ў думках. Яно яшчэ не змянілася ў дзеяннях, але першы этап яно ўжо прайшло, яно ўжо думае па-другому. І нават той же інтэрнэт, дзе вельмі спецыфічныя людзі збіраюцца, але ён 100% паказаў і адлюстраваў, як успрынялі барацьбу Сергея Коваленкі. Таму гэта пытанне часу. І важна, каб грамадская думка, каб наша грамадства не пашло ў шляпы завулак, у апендыкс, куды іх уцягвае гэтая тупая еўрапейска-маскоўская палітыка. Таму што нічога, гэта абсалютна маргінальнае, чым яны зараз займаюцца. Тыя паслы ўжо 10 гадоў назад выязджалі, прыязджалі назад. Гэта нічога не ўплывае на наш лёс. Нас будуць душыць яшчэ мацней. Яны будуць між сабой нейкія там праблемкі вырашаць тактычныя, а у нас будуць людзей кідаць у турму і кідаць на смерць. У мяне такое падазрэнне, што Лукашенко тут гатовы, это яго загад, даць Коваленку 2 гады, што ён гатовы прадэманстраваць усім сваю сілу праз смерць Коваленкі. У мяне ёсць такая думка, што гэта так. І калі не дай Бог так здарыцца, вот тут грамадства, вот гэта не можа быць тады пакінута без адказу. Вот гэта ўжо без адказу не павінна быць пакінута. Таму што гэта ўжо перайдзена тая чырвоная рыса, якой ён страшыў Захад. Ну, ён страшыў Захад, бо яго ўжо план быў з Медведевым, як яны гэта будуць рабіць, яны зараз пачалі гэта рабіць. Я ўсё ж таки хочу вярнуцца яшчэ вот да гэтай тэмы дэмаршу еўрапейскага звязу. Ну, а на ваш погляд, які аптымальны алгарытм паводзінаў у дачыненні да Лукашенко, да афіцыйнага Менску мог бы быць з боку Брусселя ці шырэй з боку Захаду? З боку Брусселя і з боку Захада нема ніякого аптымальнага алгарытму. У іх проста нема дакладнай сістэмнай палітыкі адносна гэтага рэжыма. Яны яго называюць, як і іхная апазіцыя, все гэтыя прадстаўнікі беларускім рэжымам. Ім ужо 100 раз сказана, паказана, як і гэтая апазіцыя, якая сядзіць у турме, дарэчы, як кажуць, услугу Лукашэнку. Яны ўсё роўна яго называюць беларускім рэжымам.
Які гэта беларускі рэжым? Гэта антыбеларускі рэжым, які праводзіць этнацыд беларускага народа. І трэба называць рэчы сваімі імёнамі. І калі называць рэчы сваімі імёнамі, як назваў Сергей Коваленко, тады становіцца зразумелай сутнасць барацьбы. Але Захад ніколі гэтага не назаве. І яму перашкаджае іхнае ліберальнае думанне. Бо тады трэба зусім другую палітыку праводзіць, зусім другія сілы ўключаць, зусім другую ідэалогію, мець некую канцэпцыю адносна Беларусі. Таму яны будуць жаваць эту жвачку наконт дэмакратыі ў Беларусі і называць антыбеларускі рэжым Лукашэнкі будуць называць беларускім рэжымам. Гэта ўжо немагчыма цярпець, таму што гэта проста знявага, так не можна адносіцца да народа. Народ нішчаць, знішчаюць яго школу, культуру, мову, аплёваюць, хваляць Гітлера, а яны яго называюць беларускім рэжымам, гэты рэжым. Які ж ён беларускі рэжым? І што гэта за палітыка? Што гэта за палітыкі? Яны што, сляпыя? У якіх яны акулярах існуюць? Таму ніякага адказу эфектоўнага з боку Брюсселя не будзе. Ініцыятыва сёння ў руках Масквы і Лукашэнкі, і гэта ініцыятыва будзе ўвесь час. Я мог бы прапісаць, як будзе ўсё развівацца па гэтаму сцэнару. Але кончыцца, паўтараю, тым, што ціхенька гэтыя паслы вярнуцца, зробяць выгляд, што некія зрабілі ўступкі пасля таго, калі гэты рэжым зачысціць усё на Беларусі і сфальсіфікуе чарговыя выбары. От тады ўсё наладзіцца, пачнуць тады зноў, тады выпусцяць вязняў там некаторых, усё. Гэта такая гнюсная гульня, у якую абодва бакі гуляюць. Таму паўтараю, што сіметрычнага адказу з боку Брюсселю не будзе, таму што яго не існуе. Сёння Владимир Путин уже заявіў, што гэты канфлікт не перашкодзіць інтэграцыйным працэсам паміж Беларусю і Расіяй. З другого боку, мы назіраем апошнія тыдні такія крокі з боку афіцыйнага Менска, якія трэба ацаніць як яшчэ больш шчыльнае прывязванне Беларусі да Масквы, ну хаця б, так сказаць, фактычна пераход сістэмы супрацьпаветранай абароны пад кантроль расійскага генштабу. На вашу думку, да якіх межаў у тым, што вы называеце здачай суверэнітэту, можа пайсці Лукашенко? Ці ёсць нейкая мяжа, дзе ён, скажам, у гэтым можа спыніцца? Ці няма мяжы, ён не спыніцца? Для яго няма мяжы, калі справа будзе ісці аб яго уладзе і аб яго існаванні. Мы яго добра ведаем, гэтую псіхалогію. Што датычыць фразы Пуціна, што гэта не перашкодзіць інтэграцыі, то гэта дыпламатычная фраза, якая паказвае, што, Лукашенко, значыць, мы павінны зараз цясней аб'яднацца. Не толькі войска, мы павінны і грошы мець агульныя, мы павінны мець прадпрыемства агульныя, і так далей. Яны аб гэтым і дамовіліся. Магчыма, нават стварыўшы графік гэтай палітыкі. Таму гэта вельмі празрыста, гэтая фраза Пуціна паказвае, у чым сутнасць дамовы Лукашэнкі, Медведзева і Масквы, і ў чым сутнасць гэтай палітыкі з амбасадарамі Еўразвязу, якая толькі што пачалася. Паўтараю, што ніякіх дамоваў з рэжымам Лукашэнкі не можа быць. Ніякога становішча, калі яго можа палепшыць, дэмакратызаваць і гэтак далей. Яго не існуе. Гэта, паўтараю, гэта антыбеларускі, антыдэмакратычны рэжым, які працуе ў інтарэсах сваей улады, выкарыстоўваючы інтарэсы чужой дзяржавы. І чужая дзяржава з'яўляецца значна мацнейшай і ў палітычным, і ў эканамічным сэнсе, і ўрэшце скончыцца тым, што ён здасць усё і застанецца як пацук, загнаны ў кут. Гэта, паўтараю, гэта істота для Беларусі вельмі небяспечная для існавання нашай нацыі. Вось пра гэта трэба думаць, як ліквідаваць гэты рэжым, як аб'яднаць нацыю на барацьбу з рэжымам, а не за дэмакратыю ў рэжыме. Не будзе дэмакратыі ў рэжыме, у прынцыпе яна не можа быць.